Напярэдадні ў касцёлах прайшлі калядныя начныя богаслужэнні, якія называюцца пастэркай. Сімвалам нараджэння Хрыстова служыць з'яўленне на небасхіле першай зоркі. Глыбокі духоўны сэнс падзеі, якая адбылася ў Віфлееме больш за 2 векі таму, азначае трыумф веры, надзеі і любві. Сёння хачу усіх павіншаваць са святам. Павіншаваць тых, хто сёння святкуе, хто будзе святкаваць трошачкі пазней. І каб жадаем ад усіх нашых католікаў, ад нашай парафіі, каб у нашым сэрцы нарадзіўся пан Езус, каб было ціха, мірна, каб у сем'ях было ўсё добра, бо неяк не заўсёды гэта атрымоўваецца. Ну і каб быў пакой, мір, радасць, ну і дабрабыту хай будзе заўсёды, як заўсёды. Са святам, усіх са святам. У 13 стагоддзі з'явілася традыцыя ставіць у храмах яслі з выявай немаўляці Ісуса Хрыста, дзе паказваецца нараджэнне Сына Божага. Пазней прыйшла традыцыя ёлачных упрыгожванняў. Для вернікаў каталіцкага веравызнання і іншых канфесій гэта яшчэ вялікая сямейная традыцыя. Увечары пасля службы ў касцёле родныя і блізкія збіраюцца за адным сталом і жадаюць адзін аднаму здароўя, дабрабыту і спаўнення жаданняў, дзеляцца аплаткамі. Хочу поздравить всех, которые особенно верят в прийти Иисуса Христа, верят в Иисуса Христа. Желаю всем Божьей благодати, большой радости, исполнения всего этого, о чем мечтаем, чтобы этот Новый год, который наступает, принес нам хорошие события, чтобы каждый из нас с радостью принимал эти новые задачи и исполнял свои мечты. Także jeszcze raz zdrowia, szczęścia, любви всем вам. Слава Ісусу Христу! Між тым, калядныя ўрачыстасці на гэтым не заканчваюцца. У ноч на 7 студзеня нараджэння Хрыстова ці калядкі будуць адзначаць і праваслаўныя вернікі. Юрый Печур, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».